Абляцець, нібы згвалтана, нібы буйна, займацца ўвесь час буйствам. А іншым разам задумацца, што ёсць у жыцці нешта святое і галоўнае. Тое, што іншым часам кожны з нас забывае, парушае і разрывае. А гэта не можа тычыцца, гэта тычыцца кожнага. Сёння разам з Васілём мы ў першы дню паспрабуем яе ў такім варыянце. Я разрываю, я разрываю.